Василь Карпешенко. Гаранская трагедія. Нам не забыть про тыя дні, про тыя цяжкія гадзіны, калі пылала ў агні моя пакутая радзіма, калі ляцелі на ўсходы, як смерць, чужыя самалёты, калі ўсіх ворагі ў расход пускалі жудасна, с ахвотай. Вось тут і так тады было. Стары, малы, у час навалы ляглі ў зямлю ўсім сялом, а з імі думы і хмары. Ім так хацелася ўсім дажыць да светлай перамогі, пабачыць, як асядзе дым на ўсіх шляхах, на ўсіх дарогах, як вернуцца дамоў з вайны, і радасць прынясуць у хату бацькі малых, старых, сыны, героі, воіны, салдаты. Малым хацелася яды, тады і хлеба не хапала, ды прычакаліся бяды, яе ім кожнаму папала. Сагрэць хацелася старым на цёплай печы свае косці. І тут з'явіліся звяры, нікім не прошаныя госці. Взялі канікі ў кольцо, ўсё сяло, яго абшары і накармілі ўсіх свінцом. Сагрэлі ў полымі пажару, сагналі больш 300 у хлеў, старых, малых, раздетых, босых, і падпалілі. Пачарнеў ад жудасці блакіт нябёсаў. Кідаліся ад кута ў кут, агонь і дым ім лез у грудзі. Такіх мучэнняў і пакут не ведалі ад роду людзі. Вакол стаялі, як ваўкі ў чорным каты і аўчаркі. Сабакі шчырылі клыкі, смакталі карнікі, цыгаркі, пакуль не абваліўся дах. Пакуль не змоўклі енкі, крыкі. Застанься і звіні ў вяках. Наш крык, наш плач, наш боль вялікі. Згарэлі людзі. І сяло, за што згарэўшае, не зналі. І толькі потым усплыло. Забілі немцы партызаны. Скланіцеся, таварышы, в зямным паклоне нізка-нізка, пра тымі, хто ў зямлі ляжыць, пад шэрым, цяжкім абяліскам, пра тымі, хто аддаў жыццё, хоць і любіў яго бясконца, за тое, каб усё цвіло, каб дым вайны не засціў сонца.